Цяперашняя военная агрэсія Расіі супраць Украіны прыводзіць да цікавай гістарычнай паралелі. Савецка-фінская вайна 1939-40 гадоў. Сталін казаў, што Савецкі Саюз у вайне не бярэ ўдзелу, а толькі падтрымлівае адзін з бакоў грамадзянскага канфлікту. Каб спецаперацыя была яшчэ больш падобная да вызвалення, прыдумалі фінскую народную армію. Падобна, Пуцін дзеюць ва ўкраіне па прыкладзе Сталіна ў вайне супраць Фінляндыі. Ці так гэта? Увага на экран. Вайна Расіі супраць Украіны, адной з мэтаў якой было не пашырэнне НАТО, справакавала справядліва адваротную рэакцыю. Паўночна-атлантычны альянс стаўся большы на дзве краіны – Фінляндыю і Швецыю. У дадатак да гэтага Расія займела больш за 1000 кіламетраў мяжы з блокам. У звязку з чым Пуцін нават публічна прыгразіў Фінляндыі сур'ёзнымі праблемамі. І ў кантэксце гэтых падзеяў, а таксама шматлікіх паралеляў з вайною ва ўкраіне, у публічнай прасторы часта згадваецца савецка-фінская вайна 1939-40 гадоў. Развязаннем фінскага пытання, якое таксама было залучанае ў пакт Молатава-Ріббентропа, Масква занялася адразу пасля гэтак званага вызваленчага паходу ў Польшчу. Фармальна Савецкі Саюз хацеў адсунуць межы ад тагачаснага Ленінграду, які быў за 20 кіламетраў ад мяжы. Рэальна ж Масква прэтэндавала на значныя фінскія тэрыторыі карэльскага перашыйку, выспы ў фінскай затоцы ды паўвострава Ханка. Савецкі Саюз прапанаваў Фінляндыі заключыць дамову аб бяспецы, якая прадугледжвала размяшчэнне на яе тэрыторыі 50-тысячнага войска, напрыклад таго, як гэта ўжо адбылося ў Літве, Латвіі і Эстоніі, што фактычна прывяло да іх акупацыі. Аднак фіны не згадзіліся на ўмовы, прапанаваныя Савецкім Саюзам, пасля чаго было пастаноўлена дамагчыся мэтаў ваенным шляхам. 30 лістапада 1939 года, калі ўваўсю грымелі гарматы Гітлера, Сталін пастанавіў не адставаць, і Чырвоная армія ўварвалася ў Фінляндыю, учыніўшы перад гэтым правакацыю на мяжы з псеўдаабстрэлам вайсковай часткі ў вёсцы Майніла. Савецкае кіраўніцтва планавала завершыць вайсковую кампанію цягам 2 тыдняў і зрабіць перамогу падарункам Сталіну, якому 21 снежня 1939 года спаўнялася 60 гадоў. Ужо на другі дзень вайны, 1 снежня, у акупаваным мястэчку Тарыёкі была створаная Фінляндская дэмакратычная рэспубліка і сфармаваны падкантрольны Саветам народны ўрад на чале з камуністам Отто Кусіненам, прызнаныя толькі Савецкім Саюзам. Зрабілі гэта, каб легітымізаваць незаконныя дзеянні, быццам урад з Хельсінкі ўцёк. У краіне грамадзянская вайна, і фіны звярнуліся з просьбай аднавіць парадак у іхняй дзяржаве. Першапачаткова савецкае камандаванне не бачыла ў фінах сур'ёзнага праціўніка. На пачатак баявых дзеянняў суадносіны сілаў складалі 265 тысяч фінаў супраць 425 тысяч чырвонаармейцаў, 270 самалётаў супраць 2446, 32 танкі супраць 2289. Але нягледзячы на, падавалася б, татальную перавагу, савецкія дывізіі ўжо 13 снежня, выйшаўшы на лінію Маннергейма, спыніліся. Фіны пад камандаваннем знакамітага маршала Карла Густава Маннергейма, улічваючы геаграфічна-кліматычныя асаблівасці сваёй тэрыторыі і высокі баявы дух, звялі баяздольнасць Чырвонай арміі на 0, што ў дадатак суправаджалася вельмі слабой арганізаванасцю, адсутнасцю камунікацыі паміж рознымі відамі войскаў ды хібамі ўсёй савецкай сістэмы. Урэшце, СССР пасля Новага года быў вымушаны ўзяць аператыўную паўзу ў баявых дзеяннях. І толькі павялічыўшы колькасць вайскоўцаў да 760 тысяч чалавек, саветы здолелі часткова дасягнуць заяўленых мэтаў. 12 сакавіка 40-го года падпісалі мірную дамову, паводле якой Фінляндыя губляла 10-ю частку тэрыторыі, між іншага значную частку Карэліі з Выбаргам, карэльскі перашэек, рыбацкі паўвостраў. Мяжа ад Ленінграду была адкінутая на 150 кіламетраў. За 105 дзён вайны агульныя страты Фінляндыі забітымі і параненымі склалі амаль 70 тысяч чалавек. Фінам давялося перасяліць прыблізна 450 тысяч асобаў, амаль 12% насельніцтва краіны. Заставацца пад савецкай юрысдыкцыяй не пажадаў практычна ніхто. 6 тысячаў чалавек, якія не вярнуліся з савецкага палону, былі адпраўленыя ў ГУЛАГ.
Савецкі ж саюз, зазнаўшы найперш рэпутацыйную паразу, быў выключаны з Лігі нацыяў. Страціў у вайне загінулымі і параненымі амаль 400 000 чалавек, ды ўмацаваў намер Гітлера напасці на СССР. Але ў выніку фінскі народ, падтрыманы у сваім праве на свабоду усім цывілізаваным светам, не скарыўся і захаваў сябе ды сваю незалежнасць. І сёння савецка-фінскую вайну мы абмяркуем з маімі гасцямі. Дазвольце іх прадставіць. Тыма Вихавайнен, профессор кафедры даследаванняў России Хельсинскага універсітэту. Добрый день. Добрый день. Таксама з намі на відэасувязі з Киева Васіль Павлов, вайсковы гісторык, кіраўнік грамадскай арганізацыі Цэнтр мілітарнай гісторыі. Доброго дня. І таксама з намі на відэасувязі Маріуш Волас, прафесар універсітэту камісіі нацыянальнай адукацыі ў Кракаве, а таксама былы сталы прадстаўнік Польскай акадэміі навук пры Расійскай акадэміі навук у 2007-2011 годах. У нашай праграме мусіў узяць удзел госць з Расіі. Але праз тое, што ў Расійскай Федэрацыі Белсат прызналі непажаданай арганізацыяй, і гэты факт пагражае крымінальным пераследам, запрошаны даследчык з Расіі вымушаны быў адмовіцца. Наверное, свой первый вопрос я обращу к вам, господин Тима. Скажите, вот советско-финская война, мы из книг, которые изучали в Беларуси, либо в России по нашей истории, знаем причину, потому что должна быть была безопасность Ленинграда. Сталин в этом был заинтересован. Но если я у вас, как у представителя Финляндии, спрошу, в самом деле, какие были причины? Может, просто Россия смотрела на Финляндию как на свою колонию и не хотела отпускать? Да, конечно, можно говорить о безопасности Ленинграда. Відавочна, што Сталін пастанавіў захапіць вайсковыя базы ў Фінляндыі, у прыватнасці ў фінскай затоцы. Тады Савецкі Саюз меў бы рычаг, якім можна было б душыць Фінляндыю ў любы момант. Калі Сталін інсцэнізаваў стварэнне бутафорскага ўраду Кусінена, было абвешчана, што незалежнасць Фінляндыі захаваецца. Але ніхто не верыў у тое, што СССР перадаў бы Фінляндыі 70 000 квадратных кіламетраў ва ўсходняй Карэліі, дзе насельніцтва пераважна тады размаўляла по-карельску. Но это народное правительство на самом-то деле не было финляндское правительство, это было правительство, которое создал Сталин. Но откуда у финнов был такой дух сопротивления? Потому что, наверное, Сталин рассчитывал, что он своей военной мощью просто задавит Финляндию. Да, я думаю, что Сталин считал, Так, Сталін быў перакананы, што ніякага супраціву фактычна не будзе, бо Чырвоная армія была самой моцнай у свеце. Пра гэта расказвала савецкая прэса. Чыннік поспеху фінскага супраціву – гэта баявы дух фінскага жаўнера і народу. Нават камуністы сталі на абарону радзімы супраць нахабнага ўварвання. Усе разумелі, што словы савецкага боку – гэта падман. І лжывая савецкая прапаганда казала пра фінскую рэвалюцыю, хаця ўсе ведалі, што ніякай рэвалюцыі няма. Савецкая прапаганда аспрэчвала навіны пра бамбаванні фінскіх гарадоў, хаця фіны на ўласныя вочы гэта бачылі. І гэты дзіўны падарунак Усходняя Карэлія, тэрыторыя большая за Эстонію, не мог не выклікаць сумневу. Аднак савецкая прапаганда пастаралася, яна пераконвала, што толькі сацыялістычная краіна можа зрабіць такі падарунак. Дарэчы, гэтыя, так бы мовіць, падараваныя тэрыторыі ніколі не былі часткай Фінляндыі. У моладзевых колах іх лічылі ірыдэнта Фінляндыі, як часткай вялікай Фінляндыі. Гаспадар Марыш, калі мы кажам пра войны, якія вядуцца цяпер, то, ў прынцыпе, зараз вельмі моцна папулярна тэорыя пра тое, што гібрыдныя войны. І калі мы кажам пра гібрыдныя войны, таксама адна з частак гібрыднай вайны – гэта інфармацыйная вайна. Як гэта тады выглядала ў савецкім грамадстве? Як тлумачылі савецкаму народу, чаму ідуць, чаму заваёўваць? Вы знаете, надо начать с того, что... Ведаеце, трэба пачаць з таго, што датычыць паралеляў.
што Сталін глядзеў на тэрыторыі праз прызму мапы расійскай імперыі. А як вы добра можаце помніць, пачынаючы з 1809 года, яшчэ з напалеонаўскіх войнаў, Фінляндыя мела назву Вялікае княства Фінляндскае ў межах расійскай імперыі. І для Сталіна было зразумела, што гэтая тэрыторыя павінна ўвайсці ў склад Савецкага Саюзу. Чаму паралелі? Цяпер Владзімір Пуцін, прэзідэнт Расійскай Федэрацыі, ён глядзіць на тое, што адбываецца ў нашай частцы свету праз прызму мапы Савецкага Саюзу. І ён хоча, як Сталін будаваў саюз у межах Расійскай імперыі, так Пуцін зараз хоча пабудаваць Расійскую Федэрацыю ў межах Савецкага Саюзу. А што датычыць гібрыднай вайны і ўвогуле прапаганды, інфармацыі, хлуслівай інфармацыі, яна заўсёды ідзе разам з вайной. Савецкі Саюз і Чырвоная армія заўсёды вызваляюць. Яны робяць толькі добрыя рэчы. Было забаронена гаварыць, што гэта агрэсія. Вядома, усе ў свеце разумелі, што гэта яўная агрэсія супраць Фінляндыі, і таму Савецкі Саюз 14 снежня 1939 года быў выключаны з Лігі нацыяў. Было ясна, што Савецкі Саюз агрэсар. У першыя дні вайны бамбаваў Хельсінкі, там былі ахвяры, калі не памыляюся, 91 асоба. Гэта была відавочная агрэсія. Але што варта падкрэсліць, адкуль усё гэта? Карані кампаніі Сталіна супраць Фінляндыі, акрамя гістарычных, пра якія я ўжо казаў, гэта, вядома ж, пакт Гітлера-Сталіна, які ў Расіі прынята называць пактам Молатава-Ріббентропа. Чаму? Бо ў сакрэтным пратаколе, які быў дададзены да гэтага пакту, гаварылася, што зона інтарэсаў, падкрэслюю, інтарэсаў, а не сфера ўплыву Савецкага Саюзу, гэта Прыбалтыка і Фінляндыя. Яны ўваходзяць у сферу інтарэсаў СССР. Ведаце, вы правильно узгадываете пакт Молотова-Риббентропа, и, в принципе, вот это слово «зона уплыву» для России, для советской России, для Сталина уже кажа про то, что это их территория. Але далей, после этого пакта Молотова-Риббентропа, еще была дамова об супрацы, коли мы кажем про балтийские краины. Примусили Литву, Латвию, Эстонию подписать эту дамову и ввести советские войски, больше, чем уласное войско. И то же самое Сталин спробовал навязать и Финляндии. Фінляндыя адмовілася. У гэты момант на сустрэчу з дэлегацыяй Фінляндыі прыйшоў сам Сталін, каб паглядзець, хто гэтыя людзі, якія адмаўляюцца вось ад такой дапамогі, ад такой супрацы. Нічога Сталіну тады гэта не сказала вось такая пастава фінаў, што гэта будзе складаная вайна. Для Сталина это был неприятный сюрприз. Для Сталіна гэта быў непрыемны сюрпрыз, што малая краіна, не звышдзяржава, адмовілася ад таго, што ён хацеў зрабіць. Гэта па-першае. Трэба яшчэ падкрэсліць, што былі сур'ёзныя памылкі савецкай выведкі, якая даносіла Сталіну, што Фінляндыя слабенькая, яна не гатовая да абароны. Не будзе ніякіх сур'ёзных перашкодаў узяць тое, што хацеў Сталін, Карэлію, а можа і ўсю Фінляндыю. Таму існуе шэраг фактараў, якія прывялі да пачатку агрэсіі. А што датычыць таго, пра што вы казалі, то першыя прапановы, каб Фінляндыя саступіла Савецкаму Саюзу, паступілі ўжо 12 кастрычніка 1939 года, праз 2 тыдні пасля чарговай дамовы паміж Савецкім Саюзам і гітлераўскай Нямецчынай 28 верасня. Гэта ўсё ідзе крок за крокам і было загадзя прадуманае. Сталін загадзя стварыў фінскі камуністычны ўрад на чале з Отто Куусіненам, які ўжо быў тут згаданы. Гаспадар Васіль, у меня да вас пытанне як да вайсковага гісторыка. Калі Пуцін нападаў на Украіну, ён казаў, што возьме Кіеў за 2-3 дні. Калі Сталін рабіў агрэсію супраць Фінляндыі, то такія былі разлікі ўзяць за 10-15 дзён. Не атрымалася. Можете нам, як вайсковы гісторык, патлумачыць, чаму не атрымалася? Все ж таки кінута было 13 дывізіяў, якія траплялі ў акружэнне. Каб взяць дывізію ў акружэнне, самі савецкія генералы казалі, трэба мінімум 3 дывізіі. У фінаў такіх сілаў не было. Як атрымлівалася рабіць вось гэтую перавагу на полі бою? Тут слід зазначити, що фінські війська дуже добре врахували особливості місцевості, власний рівень військової підготовки та реальну неготовність Червоної армії до ведення бойових дій в таких умовах. Ми можемо зазначити, що фінам вдалося зупинити
радянські війська на вигідних рубежах оборони. Ми можемо зазначити те, що фінське населення за роки, які передували від першого радянського вторгнення в 1918 році, пройшло військову підготовку. Дуже багато фінських чоловіків дуже вправно володіли стрілецькою зброєю. Серед них було дуже багато снайперів, які значно ускладнювали просування радянських військ. Так само радянські війська, як і російські в 22-му році в Україні, вони рухались колонами по дорогах, які дуже легко було перекривати. Фінам за допомогою артилерії, за допомогою власних розвідувальних підрозділів вдавалося зупиняти радянські колони, нищачи перші та останні машини, а потім їх поступово вибиваючи одна з одною. Фактично те, що робилося в Україні під час першої фази російського вторгнення. Так само не слід відкидати надзвичайно високий патріотизм фінського населення, яке абсолютно не бажало підкорюватись російській агресії, не бажало підкорюватись радянській владі і не хотіло жити в Радянському Союзі. Це також поєднує відсіч радянській агресії з боку Фінляндії, з відсічу російської агресії в Україні. Так само була величезна кількість факторів пов'язана з тим, що радянська армія вважала себе непереможною після так званого визвольного походу. Фактично на території України бойові дії там відбувалися виключно в районі Ровно. Наскільки я знаю, на території Білорусі лише гарнізон Гродно чинив гідний опір радянським військам. І тому, скажімо так, було таке відчуття, що з Фінляндією вдасться зробити так само, як було зроблено з Польщею. Але фіни, слід віддати належне, чинили гідний опір. Так само не можна відкидати і ту допомогу, яку Фінляндія частково отримала, ну як зараз ми кажемо, від західних союзників. Це і артилерія, і зенітні апарати Бафорс, які були надані Великою Британією. Це і добровольці, яких пропускали на територію Фінляндії через нейтральні країни. Можа мае маленькае дакладняючае пытанне, таму што зноў ж такі з нашых падручнікаў мы ведаем лінія Маннергейма, якая в прынцыпе ўжо на той час яна састарэла, таму што у Расіі з'явіліся танкі і даволі складана было стрымліваць, але тым не менш стрымлівалі савецкую навалу. Але пытанне мне такое, наколькі важны ў дадзены момант быў талент Маннергейма як вайсковага галоўнакамандуючага, назовем яго так, ці можна яго постаць параўнаць з Валерієм Залужним? Ну, я б не порівнював постать Маннергейма з постаттю Валерія Залужного, тому що Маннергейм на той момент був не тільки верховним головнокомандуючим, він був ще головою фінської держави. Так само Маннергейм мав можливість керувати обороною власної держави протягом фактично 20 років, і та сама лінія оборони, лінія Маннергейма, вона не була побудована одномоментно. Ця лінія будувалася декілька десятків років, і її важливість якраз і полягала в тому, що вона була дуже вдало вписана в місцевість. Тут ми маємо говорити про те, що радянські війська на той момент не мали абсолютно жодного досвіду прориву подібних укріплень. Через досвід бойових дій кількох місяців тільки вже в лютому місяці вдалося її прорвати на кількох ділянках. Тому що в грудні і на початку січня ця лінія була абсолютно нездоланною. І тут якраз слід відзначити те, що Маннергейм використав і власний політичний досвід, і власний військовий досвід для того, щоб з одного боку підготувати країну до оборони, а з іншого боку політично об'єднати націю. Тима, у меня к вам вопрос относительно того, что мы сейчас упомянули, это международная поддержка Финляндии. А в самом деле, вот мы знаем, что Украина сейчас поддерживает Запад, западная цивилизация. Было ли у Финляндии все так хорошо с этой поддержкой международной? Ну, кроме того, что Россию выкинули с Лиги наций. Finlandia получила очень скромные
как количество иностранной помощи. Фінляндыя атрымала нязначную міжнародную дапамогу. Ліга нацыяў выключыла СССР са свайго складу і рэкамендавала ўсім сваім чальцам аказаць Фінляндыі дапамогу. Зброю Фінляндыя ў асноўным набывала, а не атрымлівала ў падарунак. На пачатку вайны ў фінскай арміі была сур'ёзная нястача і ў артылерыі, і ў снарадах. Было ўсяго 400 лёгкіх гарматаў, авіяцыі было мала, і тое ж самае тычылася супрацьтанкавых гарматаў. Савецкія танкі знішчаліся кактэйлямі Молотава і палявымі гарматамі. Фіны з-за мяжы атрымалі 395 гарматаў, але з іх на фронт паспелі толькі 130. 160 гарматаў здабылі як трафей. Падчас вайны з-за мяжы былі атрыманыя 134 самалёты 16 розных тыпаў. Пад канец вайны ў фінскай авіяцыі было столькі ж самалётаў, колькі і на пачатку. Але савецкая прэса шмат пісала пра замежнае падтрыманне Фінляндыі, што Савецкі Саюз перамог вайну, дзе змагаўся з самой сучаснай заходняй тэхнікай. А насамрэч, на фронт прыбылі да канца вайны ўсяго 8 тысяч замежнікаў. Гэта былі добраахвотнікі шведы з Лапландыі. Но, в принципе, советская армия, Красная армия к этому времени была первая армия в мире. Не как сейчас Россия пытается говорить, там, а что, она вторая армия мира. Но у меня вот еще к вам такой вопрос. Кроме международной поддержки, все-таки, мне кажется, ее немного не хватало. Наверное, более всего это соседи обращали внимание, та же самая Швеция, потому что были обеспокоены. Да. Советский Союз был близко. Но вот само финское общество. Сейчас есть такой сленг во время войны в Украине «ждуны». Это те, которые ждут Россию. В Финляндии, по-моему, Россию никто не ждал, ни один граждан. Даже когда надо было оставлять свои территории, финны забрали все, до последнего своего кота. Как это формировалось? Все-таки Финляндия, она была частью Российской империи. Да, и вот все-таки в Финляндии в 18 году... У 1918 годзе ў Фінляндыі была крывавая грамадзянская вайна, і, магчыма, Сталін думаў, што ў Фінляндыі былі моцныя ўнутраныя супярэчнасці ў грамадстве, а іх не было. Канечне, гэта была вельмі цяжкая перамога. Народ хацеў згубленыя тэрыторыі вярнуць, таму і падтрымаў урад, калі той пастанавіў напасці на СССР разам з Нямецчынай. Спадару профессора, все-таки я бы хотела вернуться до Лиги наций. Россию выкидывают з Лиги наций. Ці сапраўды гэта міжнародная падтрымка была дастатковай для Фінляндыі? Ці ўсё ж таки Захад займаўся сваімі справамі? Таму што, в прынцыпе, вось нават тая правакацыя, якую зрабіў Савецкі Саюз, ну, такія правакацыі, яны падобныя на дзеянні Гітлера зноў ж такі. Так, вось гэты два дыктатара, яны дзейнічалі аднолькава. Если можно, еще два маленьких добавления. Калі можна, два ўдакладнення. Што датычыць Маннергейма, можа, не ўсе нашыя гледачы ведаюць, што ён быў афіцэрам царскай арміі ў расійскай імперыі, гэта вельмі важна. Ён разумеў расійскі менталітэт і ведаў савецкую вайсковую літаратуру. Таму падрыхтоўка да абароны 1939 года не была для яго непрадказальнаю. Ён ведаў, што можа рабіць праціўнік і як сябе павядзе. А што датычыць міжнароднай дапамогі, то хачу дадаць, што ўжо ў Францыі была сфармаваная польская брыгада пад камандаваннем генерала Зыгмунта Богуш-Шышкі, пасланая на дапамогу Фінляндыі на пачатку 40-го года. Але польскія салдаты не паспелі прыйсці на дапамогу фінам супраць чырвонай арміі. У красавіку 40-го года яны ўдзельнічалі ў баях супраць немцаў у Нарвегіі, на поўначы ў ваколіцах гораду Нарвік. Ну а зараз вяртаемся да Лігі нацыяў. Ведаеце, агрэсія Савецкага Саюзу супраць Фінляндыі перакрэсліла не толькі ўсе міжнародныя пакты і дамовы, але і сам статус Лігі нацыяў як арганізацыі, да якой Савецкі Саюз далучыўся ў 1934 годзе пасля выхаду адтуль Трэцяга райху. Тое, што адбылося ў лістападзе-снежні 1939 года з пункту гледжання міжнароднага права, было недапушчальным для ўсіх. Таму яе ўдзельнікі, у тым ліку і польскі прадстаўнік, прагаласавалі за тое, каб выключыць Савецкі Саюз з Лігі нацыяў. Гэта было зразумела для ўсіх. Але хачу звярнуць вашу ўвагу, што Савецкі Саюз не выключылі з Жэневы пасля агрэсіі супраць Польшчы ў 1939 годзе, з невядомых для мяне, як гісторыка-дыпламатыі, прычынаў. Ну вот это очень интересный вопрос, почему не выкидывают такую агрессию. Мы имеем параллель 2014 года Крым, оккупация.
Никто сегодня тоже не хочет выкинуть, Ніхто і сёння не хоча выключаць Расійскай Федэрацыі ЗААН. Гэта таксама цікава. Але пасля нападу на Фінляндыю Савецкі Саюз быў выключаны, бо гэта ішло ўразрэз з тагачасным міжнародным правам, незалежна ад таго, што Ліга Нацый ўжо на той момант нічога не вызначала. Василий, у меня до вас пытание, коли уже мы закранули и постать Маннергейма, хотя вы ж наш дискутант каже про то, что не треба забывать, что Маннергейм так само был офицером российской армии. Адтуль ён разумеў, што такое расійскае войска, як яно ваюе. Мне здаецца, Валер Залужны таксама гэта добра разумеў у 2022 годзе. Але калі мы кажам пра лінію Маннергейма, гэтай лініі не было ні ў паветры, гэтай лініі не было ні на моры, але Фінляндія мела там поспіхи. Як так атрымлівалася? Якщо ми будемо говорити про повітряні бої в небі Фінляндії, то ми можемо зазначити, що фінські пілоти були набагато краще підготовлені до боїв в тих умовах, яких вони вели, навіть незважаючи на те, що певна кількість радянських пілотів мала досвід війни в Іспанії, яка на той момент також ще вже завершилася, але радянські пілоти тільки звідти перекидалися. І також слід зазначити, що фінські пілоти, вони були доволі таки добре підготовлені, вони літали як на голландських літаках Фокер, так і на американських Баффало, і якраз саме якісна перевага цих винищувачів над радянськими, вона дала можливість насамперед збивати радянські бомбардувальники, які становили головну загрозу для фінських міст. Тому що протягом війни радянська бомбардувальна авіація намагалася не стільки нищити лінію Маннергейма, скільки завдавати ударів по цивільному населенню, по Віїпурі, це Виборг, по Гельсінкі, а також по іншим містам. На морі Радянський Союз флот як такий не міг використовувати, тому що була зима і Фінська затока, вона була непридатна для ведення бойових дій великими надводними кораблями, але якраз фінські берегові батареї, насамперед на півострові Камко, вони не давали можливість радянським військам використовувати власну перевагу. І якраз пізніше вже в 41-му році стане зрозуміло для Радянського Союзу, чому був потрібен півострів Хамко. Так само вже після проти нацистської Німеччини радянський гарнізон цього півострова буде доволі таки вдало протидіяти німцям. Ну, ведаеце, вы зараз узгадали вось гэтыя вылеты баявыя. Я хочу нагадаць, што Расія здзейсніла, Савецкі Саюз, Чырвоная армія здзейснілі 101 тысячу баявых вылетаў у кірунку Фінляндыі. Таксама вы узгадалі пра бамбардаванне Хельсінкі. Дык па некаторых падліках навукоўцаў кажуць пра тое, што цывільнае насельніцтва магло быць страты да 1000 жыхароў Хельсінкі. Гэта таксама пэўная з'яўляецца паралель сённяшнім днём, як Расія тэрарызуе украінскія гарады. Скажыце, але вось гледзячы ў гісторыю, ці Украіна сёння можа вынесці нейкі для сябе, зрабіць высновы? Нам би дуже хотілося, щоб наше населення, ви вже згадували про ждунів, щоб у нас ждунів було набагато менше, а населення мало той рівень мотивації, той рівень патріотизму, які мали фіни під час відсічі радянської агресії. Але тут слід зазначити такий складний момент, що Фінляндії, як і країнам Балтії, вдалося відстояти власну незалежність у війнах 18-21 років. На превеликий жаль, і Українська Народна Республіка, і Білоруська Народна Республіка цього зробити не змогли. Пізніше втрата державності призведе до геноцидальних явищ, до масових репресій, як це було в Білорусі, до голодомору і масових репресій, як це було в Україні. І якраз приклад Фінляндії в тому, що за власну державу слід боротися, власну державу слід захищати за будь-яких умов, і в даній ситуації надихає українців, тому що якраз особливо в 22-му, 23-му роках про досвід Фінляндії і про фінську перемогу, ми можемо казати про це абсолютно відверто, незважаючи на
втрату території, держава була збережена, нація була консолідована і нація була готова чинити опір далі. І тут якраз на це нам слід орієнтуватися. Тима, мы сейчас говорили о том, что это была победа, несмотря на то, что Финляндия потеряла 11% своей территории. Но это была цена за независимость, за суверенность. Как общество дальше развивалось, понимая того, что потеряно 10% это довольно много? Ну, там, конечно, были трудности, например, 400 тысяч человек. Канешне, былі цяжкасці. Не трэба забываць, што было 430 тысяч бежанцаў са страчаных тэрыторый, у іх трэба было карміць і знайсці ім працу. Для гэтага ў фінскіх фермераў канфіскоўвалі зямлю, якую перадавалі бежанцам. Дарэчы, адбывалася гэта без асаблівых канфліктаў. Такім чынам, узнікла больш за 100 тысяч новых фермерскіх гаспадарстваў. Тым не менш, для Фінляндыі гэта была абарончая перамога. Савецкі Саюз не дасягнуў сваіх мэтаў. Об этом говорят и до сих пор. А как Финляндия дальше развивается? Потому что она увидела своего врага, на что он способен. Может быть, это была не последняя война с Советским Союзом. Да. Были дальше конфликты военные. Но как дальше страна развивается, понимая, что Советский Союз контролировал тогда после Второй мировой войны полмира? Кантрыбуцыі ў самому Савецкаму Саюзу ў прынцыпе не было. Аднак Фінляндыя страціла большую частку сваёй папяровай прамысловасці і электраэнергіі разам з палямі і гарадамі. Гэта выклікала пэўную дэпрэсію і падзенне ўзроўню жыцця. Краіна не магла карміць сваіх жыхароў і стала залежнаю ад імпарту. На практыцы збожжа можна было атрымаць толькі з Нямецчыны. Праз год ужо была наступная вайна, якую назвалі вайною працягам. Наступная вайна была большага маштабу. У нас падкрэслівалася, што, хаця мы ваюем на баку Нямецчыны, у нас няма агульных мэтаў з ёю. Но сейчас Финляндия часть НАТО, России это не понравилось, потому что были эти договоры. Все это время, такой долгий путь, Финляндия всегда готовилась к следующей войне? Ну, не сказал бы, что... Не мог бы сказаць, што Фінляндыя рыхтуецца да наступнай вайны з Расіяй. Усе гавораць пра тое, што НАТО забяспечыць мір. Гэта такі сігнал Расіі, што не трэба да нас ісці, бо атрымаеце па мордзе. Спадар прафесор, спадар Марыюш, да вас такое пытанне. З вашего пункту гледжання, все ж таки гэта была перамога Фінляндыі ў вайне? Можна лічыць, што Сталін не даціснуў? Ці ўсё ж такі не до конца гэта была перамога, таму што наступная вайна была неўзабаве. І вельмі зноў ж такі паралелі з Украіны, нават калі будзе нейкае перамір'е, вельмі высокая пагроза таго, што Пуцін яшчэ раз вернецца. Я вполне согласен с нашим финским коллегам, что... Я цалкам згодны са сваім калегам, што гэта была абарончая перамога. Перамога, дзякуючы добрай абароне, розуму і таму, пра што мы гаварылі на самым пачатку, невыпадковаму гераізму фінскага народу. Так, Фінляндыя згубіла частку сваёй тэрыторыі, але захавала незалежнасць. І ва ўмовах 40-го года, ужо ў кантэксце Другой сусветнай вайны, гэта была вялікая перамога малой краіны над звышдзяржавай. Што ж датычыць гістарычных паралеляў, то умовы цяпер усё ж іншыя. Для Украіны самае галоўнае захаваць тэрытарыяльную цэласць. І я спадзяюся, што стаўленне да гэтай праблемы звышдзяржаваў будзе зусім іншым у параўнанні з тым, што было ў 40-м годзе ў дачыненні Фінляндыі, якая згубіла 35 тысяч квадратных кіламетраў, а гэта каля 10% яе тэрыторыі. Я хацеў бы, каб усё тое, што паўстала пасля распаду СССР, а гэта значыць Украіна ў межах 91-го года, гэта быў адпраўны пункт для ўсіх палітыкаў, якія ў будучыні будуць вызначаць далейшы лёс Украіны. Але як мы, прабачце, з вами бачылі, што Расія дагэтуль застаецца чальцом Арганізацыі Аб'яднаных Нацый і асабліва на міжнароднай арэне па руках, акрамя санкцыяў, так, і асабліва не б'юць, а Украіну вымушаюць да перамоваў. Спадар Васіль, мы сёння размаўляем пра гістарычныя падзеі, але ўвесь час вяртаемся да пытанняў сённяшняга дня і пытанняў Украіны. Таму што не толькі паралелі, але таму што пэўныя урокі можна вынесці. Вайсковая дактрына Украіны. Ці цяпер разумеюць, наколькі важна паміж войнамі займацца абаронай? Ці спрабуюць
вайскоўцы і украінскія палітыкі, маючы досвід фінскай вайны, маючы ўжо свой балючы досвід, ісці ў гэтым кірунку? Ми можемо говорити зараз про те, що в умовах війни в нас відбувається дуже багато змін, дуже багато, скажімо так, переформатувань і військового організму держави, і військових частин, і військових підрозділів, і все це відбувається під час війни. Зрозуміло, що, скажімо так, певний час протягом існування вже незалежної держави після розпаду СРСР в нас не приділялося відповідної уваги ні підготовці до відбиття агресії, як технічній, як організаційній, так і, скажімо, ідеологічній. Зараз все це змінюється, і держава, і суспільство розуміють те, що після завершення війни нам доведеться постійно бути готовими до відсічі агресії. Ми постійно згадуємо Фінляндію, але не слід забувати, що є ще в нас інша держава, яка так само живе в подібних умовах, це той самий Ізраїль. У нас дуже багато велося розмов, що Україна рано чи пізно перетвориться на Ізраїль, вона вже побула трохи Фінляндією, але зараз ми чітко розуміємо, що навіть після завершення активної фази бойових дій ми будемо перебувати в постійній військовій загрозі від Росії. Нам слід готуватися, реально кажучи, до наступної війни, тому що росіяни, доки ця держава буде існувати в тому вигляді, вона існує, не заспокоїться. І в нас одночасно вже в ході війни ми вирішуємо задачі, які необхідно вирішувати тут і зараз, але і військово-промисловий комплекс України, і українське суспільство поступово готується до майбутнього вже, що після завершення війни ми маємо працювати з населенням, ми маємо готувати населення і за навичками до виживання, за навичками до бойових дій, і психологічно, і патріотично. Ми маємо мати розвинутий і захищений військово-промисловий комплекс. Ми маємо, хотілося б, щоб ми не були залежні від наших партнерів, але ми маємо отримати сталі гарантії військової допомоги нам, доки ми не зможемо мати необхідні нам зразки військової техніки, зразки озброєння. І тут я відразу хочу подякувати в особі своїх співрозмовників і Фінляндії, фінському народові, і Польщі, і польському народові за ту допомогу, яку ці держави надають Україні у нашій боротьбі. Ми знаємо і гул фінських гармат на російсько-українському фронті, і залпи польських крабів, які дають нам можливість, навіть мені розмовляти з вами зараз. Спадар Марыюш, у меня до вас такое пытанне, як до гісторыка. Зараз не будзем абмяркоўваць такія сучасныя паліталагічныя нашыя праблемы. Але калі вайна вяртаецца, магчыма, праблема ў тым, што пра гісторыю замала кажуць. Ці таму што пра гісторыю і гістарычныя падзеі фальсіфікуюць. Як у расійскай гістарыяграфіі ўвесь гэты час паказвалася фінская вайна? Ці яна замоўчвалася, ці яна скажалася, ці яна неяк іначай называлася, таму што мы сёння высветлілі, што гэта была далёка не перамога для Сталина и Советского Союза. Вы знаете, до 1991 года говорить об этой войне было просто в Советском Союзе запрещено. Да 91-го года гаварыць пра гэтую вайну ў Савецкім Саюзе было забаронена. Ды і потым пра яе гаварылі не так і шмат, хаця ёсць некалькі добрых кніг. І цяпер гэта не самая зручная тэма. Калі пуцінская прапаганда хоча паказаць Савецкі Саюз, расійскую імперыю, а цяпер расійскую федэрацыю толькі як пераможцу, вызваленца, тое, што адбылося ў 39-40 годах, не ўпісваецца ў гэта. Дадаць адносна таго, пра што вы пыталі ў маіх калег. Што адбывалася далей у Фінляндыі? У першую чаргу гэта фінляндызацыя. Гэта вельмі важны тэрмін. Дзякуючы абароне ў 39-40 годах і перамозе ў гэтай абароне, пра што мы ўжо тут гаварылі,
Сталін згадзіўся не ўмешвацца ва ўнутраныя справы Фінляндыі. Яна магла развівацца як капіталістычная краіна, але, вядома, былі абмежаванні ў замежнай палітыцы. Фінляндыя мусіла зрабіцца нейтральнай дзяржавай. Ёй было забаронена быць чальцом розных еўрапейскіх структураў, натуральна, НАТО. Но Финляндия укреплялась сама. Но Фінляндія сама умацоўвалася. Але дзякуючы ўсяму гэтаму яна умацоўвалася сама. Для фінаў гэтага аказалася дастаткова, каб развівацца і ў выніку зрабіцца адной з найбагацейшых краінаў Еўропы і свету. Тима, у меня к вам такой вопрос. Финляндия потеряла территории. Вы говорили о том, что население, которое пришло, оно пришло со всем, что имело. Советскому Союзу ничего не оставили, как я вспоминала, Да. даже котов забирали. Так, практычна там ніхто не застаўся. Можа, 200 чалавек з 400 тысячаў. Молотов был. И вот сейчас это травма для Финляндии, вспоминать о том, что там вот наши территории, Вейпуры, или ждать, что, может быть, когда-нибудь Россия распадется на более мелкие государства и завоеванные, оккупированные территории будут вернуты. быть. Как вы смотрите? Может быть, для каких-то, ну, скажем, что... Сёння няма такой палітычнай партыі, што захацела б вярнуць тэрыторыі. На нейкім узроўні ёсць настальгія па страчаных тэрыторыях, аднак там ніякіх фінаў не засталося, і цяпер там жыве ўжо трэцяе пакаленне расейцаў. Што датычыць фінляндызацыі, то я напісаў адну кнігу, якая атрымала вялікі рэзананс у Фінляндыі. Што гэта быў аптымальны шлях, які меў сваю гістарычную традыцыю. Бо ў нас глядзелі на лёс Польшчы і былі ў жаху пра тое, што Расія зрабіла з Польшчаю, чыталі пад коўдрай, каб ніхто не бачыў. Саступкі Расіі, гэта было не вельмі гераічна, але гэта спрацавала. Василь, до вас пытанне уже на завершэнне нашай праграмы, але мне падаецца вельмі важна, тому што мы зараз пачулі фінляндызацыю. Калі мы, беларусы ці украінцы, чуем экранізацыя, беларусізацыя, мы думаем, што гэта школы адкрываюцца на нашай мове. Але вось ці не баіцца, у Фінляндыі гэта было іншае, гэта было наадварот, як бы пазбаўленне пэўнай суверэннасці, прынамсі на міжнароднай арэне. Ці не падаецца вам, што зараз акурат Украіну могуць паставіць ва тыя ж самыя умовы? Окей, неяк скончым вайну, але галоўнае, каб Украіна далей трымалася ад НАТО і не мела ўплыву ў міжнародных арганізацыях. Я спробую відповісти коротко, тому що окрім фінського сценарію, у нас дуже часто згадують корейський сценарій, чи нам нагадують, що може бути фінляндизація війни чи кореїзація війни. Я сподіваюся на те, що сила Збройних сил України, українське суспільство, можливості української дипломатії, міжнародна підтримка дозволять нам уникнути як корейського, так і фінського сценарію. Я думаю, що сценарій буде український. Дякую. Гаспадар прафесор, ці ви пам'ятаєте, як закончилася гэта вайна і якімі словамі Маннергейм звярнуўся да сваіх жаўнераў? Можете нагадаць нашим гледачам? Прежде всего, поблагодарил солдат. Перадусім ён падзякаваў жаўнерам за тое, што яны зрабілі. Дзякуючы іхнаму гераізму Фінляндыя засталася незалежнай дзяржавай. Гэта было самае галоўнае і адбылося ў сакавіку 40-го года. І гэта было прынцыпова важным, каб менавіта ад галоўнакамандуючага яны пачулі словы падзякі. Дзякуй, вы смелыя. Вы храбры. Я хочу падзякаваць маім гасцям за гэты ўдзел у дыскусіі. Ці дзеянні Пуціна прывядуць да таго, што Марыуполь паўторыць лёс Вейпуры цяпер выбаргу, а ўкраінцам дзеля захавання суверэннасці давядзецца адмовіцца ад акупаваных тэрыторыяў. Над гэтым мы разважалі ў праграме «Інтэрмарыум». Для вас працавала Настя Ільіна. Да новых сустрэчаў.